У сваіх работах аўтар дэманструе гледачам прыродныя і сацыяльныя матывы, але ж і асэнсоўвае філасофскія сімвалы. Усё гэта творца паказвае на мяжы фантазіі і рэальнасці. У экспазіцыі прадстаўлена 20 палотнаў, зробленыя на выключна ў эксперыментальным стылі жывапісу для мастака пуантылізму, а пачалося ўсё ў Берліне. Мы ўвесь час там займаліся такімі мастацкімі выявамі, як інсталяцыйнымі, так і ў перформансе, и вот уявленчым. И вот у меня как бы вот это таки ухил пошел на полную катушку. Мне завсёды хотелось вот нечто такое робить, чтобы это было бы, по-перше, это было ведомо, что это с Белоруссии мастаки приехали, и там завсёды висел такой транспарант, что это белорусская ценгенурейшая кунст, то есть сучасное мастацтво. И вот там как бы это все и шло. Работы, што прадстаўлены ўвазе наведвальнікаў, створаны мастаком за апошнія гады творчасці. Распачаў іх ён яшчэ па-за межамі краіны, а зараз прывёз у Беларусь. Цэнтральнае месца ў экспазіцыі адведзена палатну «Залаты ключык». Менавіта тут творца заклаў у канцэпцыю стварэння сваю філасофію. Вось тое, што мы кожны дзень адчыняем нейкія дзверы. Тое, што как бы это самае тычыцца, напрыклад, у сузоры дзяцінства, это адчыняеш кожны дзень, это ж нешта новае. Для тебе распахиваются нейкія новыя там адкрыцці, таму як свядомасць яшчэ чыстая, она как бы незамутнёны такі ліст, на які вось всё как бы адбіваецца пэўныя такія агульныя, адбываецца пэўнае тое асяроддзе, якое вось тебе захоплівае. Убачыць работы беларускага творцы, што прадстаўлены ў Белдзяржуніверсітэце, і пазнаёміцца бліжэй са стылем мастака можна да канца месяца.